Ініцыятарам фестывалю великапостныя канцэрты ў Мінску манахіня Іўліанія Дзянісава, якая разам са святочным хорам Свята-Елисаветинскага монастыра прымала ўдзел у падобным форуме ў горадзе на Неве. Мы взяли за основу традицию, которая возникла в XIX веке в России, в Санкт-Петербурге конкретно. Именно в дни Великого Поста музыканты, профессиональные музыканты и церковные музыканты организовывали вот такие концерты для того, чтобы дать возможность людям какого-то утешения. У Мінску великапостныя канцэрты праходзяць у 4-й раз. Сёлета ў наведвальнікаў фестывалю ёсць магчымасць пачуць не толькі царковную музыку, але і сусветную класіку. Мы видим своей миссией такую проповедь людям, которые приходят на концерт. Это не церковные люди, как правило, это простые рабочие, у которых свои интересы, и они не всегда церковные, и даже и порой не всегда музыкальные. Зала Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі ў гэтым годзе падчас фестывалю прымае і манастырскія хоры, і лаўрэатаў, і дыпламантаў спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі, а таксама разнастайныя дзіцяча-юнацкія коллективы з Минску. Я полагаю, что ребятам, большая часть которых так или иначе люди воцерковленные, поющие во многих храмах города Минска. Но это важно, быть частью этого события и иметь возможность свое искусство показать в рамках Великопостного фестиваля. Фестываль працягнецца до 23 сакавіка. У заключны дзень великапостны канцэрт адбудзецца ў Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы.